Навіны сцісла пра галоўнае станам на гэтую раніцу. Неапазнаны беспілотнік заляцеў сёння раніцую ў Літву з тэрыторыі Беларусі. Дрон заўважылі непадалёк сталіцы краіны. На апублікаваным у сацсетках відэа, праўдзівасць якога пакуль пацвердзіць немагчыма, бачны лятальны апарат трохвугольнай формы, што нагадвае баявыя беспілотнікі «Шахет» і «Герань», якімі расійскія войскі абстрэльваюць Украіну. Тып беспілотніка пакуль не вызначаны. Паліцыя Літвы выпусціла папярэджанне, у якім заклікае грамадзянаў пры выяўленні дрона ні ў якім разе не набліжацца да яго і звяртацца да экстрэнных службаў. 10 ліпеня ў Літву праз тэрыторыю нашай краіны ўжо залятаў расійскі беспілотнік. Тады кіраўніцтву літоўскага парламенту і ўраду давялося прайсці ў сховішча. Пазней высветлілася, што ў паветраную прастору краіны заляцеў дрон «Гербера», танны імітатар «Шахеда» без баявой часткі. Гэтую ночу Расія здзейсніла чарговую масаваную атаку па Ўкраіне. Удары зазналі Кіеўшчына, а таксама Хмельніцкая і Кіраваградская вобласці. Некалькі беспілотнікаў верагодна заляталі ў паветраную прастору Беларусі. 6 асобаў трапілі ў шпіталь пасля дарожна-транспартавага здарэння ў Іванаўскім раёне на Берасцейшыне. Ва ўсіх медыкі дыягнаставалі спалучаныя траўмы рознай ступені, у тым ліку пераломы і рваныя раны, паведамілі ў Міністэрстве аховы здароўя. Яшчэ адзін пацярпелы праходзіць лекаванне амбулаторна. Аварыя з удзелам маршрутнага таксі Іванава-Горадня адбылася напярэдадні днём. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў 47-гадовы кіроўца мікрааўтобуса папярэдне падчас абгону не даў рады кіраванню. У выніку машына з'ехала ў кювет і перакулілася. Высвятляць абставіны ДТЗ будуць следчыя. У Беларусі расце колькасць крамаў, дзе прадаюць тавары, вырабленыя вязнямі, у тым ліку палітычнымі. Чарговы такі гандлёвы аб'ект сілавікі ўрачыста адкрылі ў Віцебску. Фотасправаздачу з гэтай падзеі апублікавала ведамственнае выданне Міністэрства ўнутраных справаў. У публікацыі адзначаецца, што ў новай краме рэпрэзентаваныя між іншага мэбля для дому, лецішча і саду, гаспадарчыя вырабы, сувенірная прадукцыя, спецыяльнае адзенне і абутак. Пры гэтым кіраўнік дэпартаменту выканання пакаранняў Олег Маткін на адкрыцці гандлёвага аб'екту выказаў спадзеў, што гэтыя тавары будуць цікавымі і мясцовым жыхарам, і гасцям Віцебску. Прадукцыя для крамаў Е1, якіх ужо больш за 10 у краіне, вырабляюць на прадпрыемствах крымінальна-выканаўчай сістэмы Беларусі. Вязні часта працуюць па 6-7 дзён у тыдзень у цяжкіх умовах. У Рэчыцкім раёне двое мужчынаў загінулі ад удару токам. Яшчэ адна асоба трапіла ў шпіталь. Трагедыя адбылася падчас перавешвання сейсмічнага кабелю праз трасу М10. Выконуючы працы, мужчыны выпадкова зачапілі металічным абсталяваннем лінію электраперадачы, паведамілі ў следчым камітэце. У выніку чаго атрымалі моцны удар токам, ды загінулі на месцы. Дакладныя абставіны трагедыі цяпер высвятляюць следчыя. ЗША і Еўразвяз падпісалі гандлёвую угоду. Мыты на імпарт еўрапейскіх тавараў у Злучаныя Штаты складзе не менш за 15%. Пра гэта заявіў Дональд Трамп пасля сустрэчы з кіраўніцай Еўракамісіі Урзуляй фон дэр Ляйен у Шатландыі. Прадстаўніца Брусэлю назвала гэтую угоду выгаднай. Мы не павінны забывацца, дзе мы маглі б апынуцца 1 жніўня. Мы маглі б быць на ўзроўні 30%, і тады было б нашмат цяжэй знізіць яго. 15% гэта, вядома, выклік для некаторых, але мы не павінны забываць, што гэта захоўвае для нас доступ да амерыканскага рынку. Акрамя таго, мы актыўна займаемся дыверсіфікацыяй у іншыя рэгіёны свету, і гэта адкрывае новыя рынкі, патэнцыйныя новыя рынкі. Імпарт тавараў з Еўразвязу ў ЗША істотна перавышае экспарт амерыканскіх тавараў у Еўропу. Летась сумы гэтых паставак склалі 606 і 370 мільярдаў долараў адпаведна. Дональд Трамп уважае гэты дэфіцыт сур'ёзную праблемаю. І сёлета ў сярэдзіне ліпеня пагражаў усталяваць з 1 жніўня тарыф на еўрапейскі імпарт у 30%. Да таго ж Еўразвяз закупіць у ЗША энерганосбіты на 750 мільярдаў долараў. Ды інвестуе ў амерыканскую эканоміку 600 мільярдаў, заявіў Трамп. 3 чалавекі загінулі і яшчэ каля 50 пацярпелі ў выніку сыхода з рэек пасажырскага цягніка непадалёк Штутгарту ў Нямецчыне. Агулам у рэгіянальным экспрэс-цягніку Deutsche Bahn, што кіраваўся з Ігмарынгену ва Ульм, было больш за 100 пасажыраў. Афіцыйныя прычыны здарэння яшчэ будуць высвятляць адмыслоўцы. Аднак нямецкія медыі зазначаюць, што напярэдадні трагедыі на рэгіён абрынулася бура з моцнымі залевамі. Таму выказваюць версіі, што чыгуначны насып магло размыць, пра што цягнік і сышоў з рэек.
Абмежаванні на правоз вадкасцяў у ручной паклажы могуць скасаваць у еўрапейскіх аэрапортах. Дзеля гэтага Еўрапейская камісія плануе размясціць у паветраных вакзалах абсталяванне, здольнае сканаваць змесціва вялікіх кантэйнераў, паведаміў тэлеканал Еўраньюз. Падобныя прылады ўжо ўсталяваныя ў некаторых аэрапортах у рэгіёне. І эксперты Еўракамісіі станоўча ацэнілі іхную працу. Пасля рашэння Еўрапейскай канфедэрацыі грамадзянскай авіяцыі зняццё абмежаванняў будзе справаю найбліжэйшых дзён, адзначылі журналісты. Хаця не ўсе тэрміналы ў Еўропе пакуль могуць дазволіць сабе больш дарагое абсталяванне. Цяпер правілы забараняюць правозіць у ручной паклажы ў самалётах бутэлькі аб'ёмам больш за 100 мл з выняткам лекаў і дзіцячага харчавання. Беларускія і расійскія спартоўцы найхутчэй будуць дапушчаныя ў нейтральным статусе да зімовых алімпійскіх гульняў 2026 года. Аднак канчатковая пастанова аб іхным удзеле яшчэ не прынятая. Пра гэта ў інтэрв'ю французскаму выданню «Экіп» апавяла старшыня міжнароднага алімпійскага камітэту Кірсты Ковентры. Мы не будзем спяшацца да пасяджэнняў у верасні і снежні, але, верагодна, будзем рухацца ў тым жа кірунку, што і для парыжскай алімпіяды. Нагадаем, што на мінулагодніх летніх алімпійскіх гульнях у Парыжы спартоўцы з Расіі і Беларусі змаглі ўзяць удзел выключна ў статусе індывідуальных нейтральных спартоўцаў, без сцягоў, гімнаў і нацыянальнай сімволікі. Гэткі крок стаўся адказам міжнароднай спартовай супольнасці на расійскую агрэсію супраць Украіны і саўдзел рэжыму Лукашэнкі ў ёй. Сцвярджалася, што да ўдзелу ў парыжскай алімпіядзе не дапускаліся спартоўцы, якія падтрымлівалі вайну або мелі сувязі з вайсковымі структурамі. Аднак якасць такога перавярання тады выклікала сур'ёзныя пытанні. У выніку 17 беларусаў і 15 расейцаў выступілі ў 10 відах спорту, ды заваявалі 5 медалёў. Александр Лукашенко падпісаў указ, згодна з якім у калегію КДБ увялі намесніка дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі. Алесь Наваборскі ў артыкуле на інтэрнэт-старонцы Белсату паспрабаваў разабрацца, чаму ўзмацняюць кантроль над адною з асноўных сілавых структураў. Асоба намесніка дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі, які ўвайшоў у склад калегіі КДБ, дакладна невядомая. Але, як зазначае глядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч, гэта і не галоўнае. Эксперт упэўнены, што гаворка пра перакрыжаваны кантроль. Прызначаны чалавек будзе падпарадкоўвацца Савету бяспекі і наглядаць за працаю КДБ. У Беларусі ёсць два Саветы бяспекі. Адзін палітычны орган, другі тэхнічны, якім цяпер кіруе Александр Вальфовіч. У калегію КДБ увайшоў намеснік менавіта гэтага тэхнічнага савету. Канфлікты ведомстваў толькі на руку Лукашэнку. Для вырашэння праблемаў яны ідуць да каго? Хто галоўны арбітр? Хто галоўны суддзя? Гэта сам Лукашенко. Ён будзе вырашаць, хто вінаваты, хто мае рацыю, хто не. Для яго гэтая сітуацыя добрая. Дрэнная, калі сілавікі пачнуць аб'ядноўвацца, пачнуць групавацца. Больш разважанняў эксперта наконт новаўвядзення для падстрахоўкі чытайце ў матэрыяле «Не дапусціць змоваў сілавых структураў». Панядзелак не парадуе беларусаў летнім надвор'ем. На сёння ў краіне сіноптыкі абвясцілі памаранчавы ўзровень небяспекі. У Белгідрамеце прагназуюць воблачнае з праясненнямі надвор'я. У Менску і шмат якіх раёнах краіны чакаюцца навальніцы і моцныя залевы. Днём магчымы град, а падчас навальніцаў месцамі магчымае шквалістае ўзмацненне ветру парывамі 15-20 метраў за секунду. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся і заклікаю падпісвацца на соцсеткі Белсату і да актыўнасці пад нашым выпускам у Ютубе. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.